Сёмага верасня, панядзелак, 30-й дзень пратэста ў Беларусі быў насычаны падзеямі. З самай раніцы невядомыя выкралі сябру каардынацыйнай рады Марыю Калеснікаву. Ейны лёс мы не ведаем дагэтуль. Як увогуле такое магчыма ў 21 стагоддзі ў цэнтры Еўропы? Акрамя таго, пасля 200-тысячнага мітынгу ў Менску і шматтысячных шэсцяў у іншых гарадах Беларусі з'явілася больш як 6 сотняў новых затрыманых. Сёння шмат каго з іх судзілі. Але былі і светлыя падзеі, якія мы таксама будзем паказваць цягам наступнай гадзіны жывой студыі Белсат. Мне надоело наблюдать то, что происходит сейчас на улицах, как поступают с студентами, не только со студентами, но и с мирными людьми. Мне на самом деле очень стыдно за то, что происходит в стране, потому что нападать на беззащитных людей, когда нет рядом никакого окружения, это очень низко и подло. Единственное, что нам сейчас остается, поддерживать друг друга. И все. Несмотря ни на что. Потому что мы остались без государства. На сьогодні ми маємо вже 20 підтриманих кейсів, 20 льосів людей, яким ми допомогли. Пытанне фактычна вырашана. Я думаю, што пішуцца апошнія старонкі гэтай улады і улада будзе зменена. лет. Мы ждали этих перемен, и мы идем ради наших детей, ради нового будущего. Готовы стоять до последнего ради наших детей, ради светлого и настоящего будущего наших детей. Цель только одна. Чтобы ушел один человек. Пока этого достаточно. А все остальное уже по ходу. Я была здесь 10 числа, поэтому я уже не боюсь. А цяпер падзея, якая шырока разышлася па садсетках, дарэчы, не толькі беларускіх, але і пазамежных. Новае слова ў спосабе дзеяння беларускіх міліцыянтаў. Хачу заўважыць, што за 4 тыдні пратэстаў беларускія дэманстранты не перакулілі ніводнай машыны, не падпалілі ніводнай сметніцы, не разбілі ніводнай вітрыны. Затое тыя, хто мае бараніць парадку, беспакарана разбіваюць і чужыя аўтамабілі, нішчаць маёмасць, а цяпер і б'юць вітрыны. Што праўда, спачатку нават не было зразумела, хто гэта робіць. Людзі, што чыняць бязмежжа, не маюць ні формы, ні адмысловых знакаў. Але іх і так апазналі. Галоўны ў двухкосі герой, начальнік губазіку Мікалай Карпянкоў. Што гэта было? Пытанне накіруем следчаму журналісту і рэдактару старонкі Інформнапалм.орг Дзянісу Івашыну. Добрый вечар. Добрый вечар, вітаю вас. Ну вось, уласна, калі вы гэта пабачылі, вы згодныя, што гэта нейкае новае слова ў дзеяннях беларускіх так званых праваахоўнікаў, што такога яшчэ не здаралася раней у нашай гісторыі? Так, насамрэч, абсалютна, гэта мы пабачылі все ўпершыню учора, гэта, можна сказаць, цалкам супрацьпраўныя дзеянні, і тут пэўныя паралелі, скажем, прасочваюцца сітуацыі падчас рэвалюцыі годнасці ва ўкраіне у 13-14 годах. Вось, як мы ўсе ведаем, тады дзейнічалі такія, в прынцыпе, крымінальныя бандыцкія фармаванні цітушкі, вось, якія пад прыкрыццём міліцыі, в прынцыпе, былі упаўнаважаны, скажем, на здзяйсненне разнастайных правакацыяў, падпалаў аўтамабіляў, запужванняў. Ну, таксама яны залучаліся непасрэдна да разгону дэманстрацыяў.
В прынцыпе, тут, я думаю, гісторыя сама стварэння гэтых сітушак, так, гэтых незаконных фармаванняў бандыцкіх, яна яшчэ палягае з савецкага часу. То бок, в прынцыпе, тады таксама былі такі падобныя створаныя фармаванні пры райкомах партыі, пры КДБ, так званыя брыгадмілы, то бок такі брыгады садзейнічання міліцыі. І яны, в прынцыпе, займаліся тым самым, чым займаліся падчас рэвалюцыі годнасці цітушкі. Ну і, в прынцыпе, то, што мы ўчора пабачылі, таксама гэтыя абсалютна невызначаныя людзі, якія проста грамяць аб'екты гандлю. Не выключана, што будзе потым нейкі іншы таксама механізм далейшай эскалацыі гвалту, то бок, мажліва, гэта будуць і таксама падпалы аўтамабіляў. І я не выключаю, што таксама гэтыя ж, в прынцыпе, бандыты могуць знаходзіцца непасрэдна сярод пратэстоўцаў, так, непасрэдна сярод удзельнікаў мірных акцыяў пратэсту і правакаваць ужо непасрэдна людзей на застасаванне сілы ў адносінах да супрацоўнікаў праваахоўных органаў. То бок, в прынцыпе, здзяйсняць такія абсалютна адкрытыя правакацыі. І гэта ўжо можа быць у сваю чаргу успрынятае непасрэдна ўладамі для паўнамаштабнага застасавання сілы супраць мірных акцыяў пратэсту. Мажліва, і на гэта зробленая стаўка, таму што ўжо мы бачым, цягам цэлага месяцу ў Беларусі адбываюцца цалкам мірныя акцыі, няма ніякага гвалту. І, в прынцыпе, улада, мажліва, разглядае такі механізм застасавання такіх крымінальных бандыцкіх фармаванняў практычна для эскалацыі, для таго, каб была нагода, была прычына проста задушыць пратэсныя акцыі. Спадар Дзеніс, мы не так давно наши гледачы маглі бачыць на кадрах адна асоба, з якой знялі маску, удалося яе ананімнасці разбурыць, і гэтую асобу знайшлі пазней у соцсетках, у яе пазначана, што жыве яна ў Санкт-Петербурзе. З'явіліся чуткі, што гэта нейкія расейцы дзейнічаюць у Беларусі, ці дапамагаюць, можа, беларускай міліцыі. Ці можна зараз, не ведаю, там па фактах казаць, што сапраўды ёсць такія факты, і ёсць грамадзяне Расіі, якія прыязджаюць, дапамагаюць нашай міліцыі. Бо сапраўды страх такі ёсць. Рэч у тым, што насамрэч я ўчора, напрыклад, непасрэдна бачыў відэафіксацыю таго, як непасрэдна з мікрааўтобуса, які мае расійскія нумары, выходзілі людзі ў чорным і ў балаклавах. То бок, я не ведаю, ці гэта былі расейцы, ці, скажам, беларускія праваахаронцы. Мажліва, цалкам мажліва, гэта былі таксама і грамадзяне Расійскай Федэрацыі. Яны былі без апазнавальных знакаў і накіроўвалі, скажам так, на затрыманні, на гвалтоўныя дзеянні ў дачыненні да удзельнікаў пратэсных акцыяў. То бок я гэты факт абсалютна сам учора назіраў. То бок я гэта пацверджую. І, в прынцыпе, калі зноў-такі вяртацца да тэмы цітушак, так, то, што было пазнана, скажам так, вельмі падобны да начальніка Галоўнага ўправлення па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй Мікалай Карпенкоў, так, непасрэдна, скажам, ягоная асоба, так, была зафіксаваная падчас супрацьпраўных дзеянняў. Што да, в прынцыпе, разбіцця ўваходнай дзвяры ў кавярню, так, мы все сталі гэтымі сведкамі, то, в прынцыпе, тут цалкам мажліва мы ўжо бачым непасрэднае застасаванне, так, з боку так званых ужо праваахоўных органаў. Абсалютна гэтых практычна амаль іх можна, в прынцыпе, ўжо досыць пэўна казаць, што яны маюць азнакі крымінальных бандыцкіх фармаванняў. І калі начальнік непасрэдна гэтага губазіка мае дачыненне, то тут вядома, што ўжо ёсць нагода для склікання нейкай камісіі, так, міжведамственнай і разгляду супрацьпраўных дзеянняў гэтых асобаў, калі яны былі. А мы пабачылі учора, што яны былі. Спадар Дзеніс, дзякуй вялікі вам за гэты каментар. Нагадаю, што следчы журналіст і рэдактар старонкі «Інформ Напалм» быў нашым суразмоўцам у студыі «Белсат». Добрага вам вечара.
А ці будзе заведзеная нейкая справа па гэтым? Ну, сумнеўна, таму што эксперты ААН маюць вось на руках 450 задакументаваных выпадкаў катаванняў, што адбыліся ў Беларусі пасля выбараў. Адмыслоўцы кажуць пра гвалт у дачыненні да жанчын і дзяцей. Каля 1000 позваў вось па гэтых катаваннях ляжыць у міліцыі, але крымінальных справаў па іх ніводнай не заведзена. Чаму? Хіба таму, што міністр унутраных справаў Юры Караеў жыве ў паралельным сусвеце. Зразумець гэта можна хаця б па ягоных заявах. Ну вось, проста паслухайце гэта. Нас тут спрабуюць затроліць нейкімі сінякамі. А я скажу так. Калі з 9 до 10 жніўня 8 наездаў спецыяльна заробленых, 11 пацярпелых, у некаторых трайныя пераломы, дзякуй Богу, што ўсе жывыя. Гэта можна параўнаць з сінякамі? Кажуць пра жорсткасць беларускай міліцыі. А я хачу сказаць так, больш гуманнай, вытрыманай і халаднакроўнай міліцыі няма нідзе ў свеце. Як вам? Афіцэрскі гонар? Не чулі. І калі на гэтым фронце поўнае расчараванне, то па другі бок барыкада ў чарговы раз можна чэрпаць бясконцае натхненне. Ужо з самай раніцы пад кавярнай ОПЦ, вітрыну якой учора так старанна граміў начальнік міліцыі Карпянкоў, стаяла чарга меншукоў. Як жартавалі ў садсетках, магчыма, гэта была самая даўгая ў свеце чарга па кубачак кавы. Мае калегі запыталіся ў прысутных, навошта яны там сабраліся. Мы здесь не сговариваясь. Когда я узнала про новость об этом кафе, да, как люди здесь прятались, и сотрудники кафе закрыли дверь и разбили стекло. Ну, первая моя мысль была вчера, я хочу прийти в это кафе, я здесь никогда не была, здесь первый раз, и купить кофе, десертик, какую-то выручку сделать. И оказалось, я не одна. Приехали с разных уголков. Мы с Каменной Горки с подружкой приехали специально, чтобы поддержать как-то ребят, чтобы им было приятно. Это то, что называется падтрымка малога бізнесу ў тых бясчынствах, якія учора праисходзілі. І я хочу просто падтрымаць гэтых людзей, якія дапамаглі, якія зачынілі дзверы, калі бандыты ў масках без нейкіх адрознічавых іх адзнак просто гвалтовали людей. Сегодня я пришла, поддержать кафе, поддержать сотрудников. Говорят, что у них очень вкусный кофе и выпечка, проверим. Да, отстояла уже практически час. Надеюсь, что успею взять кофе себе до работы. Вот, и очень хочется верить, что справедливость восторжествует. Единственное, что нам сейчас остается, поддерживать друг друга. И все. Несмотря ни на что. Потому что мы остались без государства. К сожалению. Мы и есть государство. Так получилось. Мне страшно было, когда определенно что-то написано, а когда врываются без определенных там надписей люди, мы бы знали, там милиция, ОМОН, а это вот просто надо подавать в суд, я не знаю, как что делать, потому что, я за Беларусь, прям вот за Беларусь, но не такими методами. Солидарность нужно сейчас выказывать, потому что когда несправедливость становится законом, протест, некое сопротивление этому должно стать обязанностью каждого. Именно поэтому я здесь. Я хочу быть частью этого народа и хочу быть частью того народа, который активно высказывает свою позицию против тотального беззакония в нашей стране. На сувязі з намі спадар Владзімір, саўладальнік кавярні ОПЦ. Добрый вечер. Спадар Владзімір, добрый вечер. Добрый. Скажите, ці вы былі ў кавярні вось падчас гэтых падзеяў? Нет, меня не было в кафе. А калі вы побачылі вось гэтыя кадры, што там адбывалася, што вы пачулі, што вы адчулі, што вы падумалі? Ничего хорошего точно не почувствовал, потому что все это полный беспредел, то, что у нас происходит, творится. Вот. И естественно, что почувствовали себя в неком образе незащищенными вообще в этой стране ни от чего. Вот. Я ведаю, што там зачынілі дзверы, каб не магла міліцыя вось дайсці да гэтых пратэстоўцаў. Гэта не ведаеце падрабязнасці, гэта хтосьці з іх ці хтосьці з вашых супрацоўнікаў гэта зрабіў, як гэта было? Что? Повторите, пожалуйста, вопрос. Былі зачыненыя дзверы ад міліцыі, каб яны не маглі схапіць. Вы ведаеце, хто зачыніў дзверы, хто гэта зрабіў? Гэта хтосьці з супрацоўнікаў ці гэта хтосьці з людзей, якія вярталіся з маршу? Нет, я так понял, это кто-то из наших барист, потому что увидели движение в нашу сторону лиц
в масках, без опознавательных каких-либо знаков, без ничего. Поэтому мы решили, видно, застраховаться и закрыли дверь, чтобы уже было видно, что у них будут какие-то действия неправильные в нашу сторону. Поэтому я считаю, что в любом случае правильно, что дверь была закрыта, вот и все. Таким чынам таксама маглі абараніць, канешне, сваіх наведнікаў. Ці будзеце нейкім чынам скардзіцца на дзеянні міліцыі, не ведаю, асоба нападніка, чалавека, які разбіваў вам вітрыну, яна вядомая, збіраецеся штосьці з гэтым рабіць? Ну, все пока в процессе, вот, пока еще мы не знаем, что мы будем делать, вот, поэтому... І, канешне, хацелася б пачуць... Большое спасибо всем людям. Вось хацеў пачуць так пра салідарнасць. Калі вы раніцай даведаліся, што там стаіць чарга, вось вашыя пачуцці? Ну, вообще, что понравилось, что очень народ отреагировал так, что такая сплоченность есть, что мы не сами. Сразу начало очень много, это не то, что даже утром, все просто после этого инцидента разрывался телефон, все звонили, предлагали помощь, откликнулось очень просто очень много людей. Вот. Большое всем спасибо, конечно, очень просто. Это очень круто. Калі можаце раскрыць сакрэт, хопіць вам, каб аднавіць вітрыну вось ад гэтых людзей, якія прыйшлі і сёння набывалі ў вас кубачкі кавы? Конечно, там не просто хватило, и тем более отозвались компании, которые делают окна, они просто безвозмездно приехали, это все установили. То есть даже так, там многие звонят, кто производит продукцию какую-то, предлагают спеццены. То есть просто со всех сторон предлагают какую-то помощь и оказывают, и готовы помогать. То есть вот это вот очень приятно. Яшчэ можаце паспрабаваць зарэгістраваць таксама рэкорд, таму што сённяшнія соцсеткі жартуюць, што гэта, магчыма, рэкордная чарга ў свеце па кубак ранішняй кавы і цяжка знайсці кавярню, у якую б сабралася такая колькасць людзей. Ну да. Алло. Спадар Владзімір, яшчэ хацеў толькі запытацца таксама пра вашае стаўленне вось да маршаў салідарнасці, якія адбываюцца ў Беларусі. Што вы думаеце вось пра гэтых усіх людзей? Таму што афіцыйнае тэлебачанне кажа пра іх адное, вядома, незалежныя сродкі масавай інфармацыі іншыя. Вось як вы ставіцеся да ўсяго, што адбываецца зараз? Ну, то, что это все происходит, это право выбора каждого. Я думаю, что раз люди идут куда-то, значит, они за что-то идут и верят в какие-то перемены вообще в этой жизни, что это может вообще произойти, за какое-то будущее в нашей стране. Поэтому, не знаю, я всегда поддерживаю, мне как-то так. Дзякуй вам вялікі за гэты каментар, зычу вам поспехаў. Спадар Владзімір, саўладальнік кавярні ОПЦ, у якой учора міліцыянты выбілі вітрыну, быў нашым суразмоўцам. Яшчэ адна гісторыя беларускай салідарнасці, якой можна натхняцца. Гісторыя пра тое, што не ва ўсіх прадстаўнікоў дзяржаўных службаў знікла пачуццё дабра і зла, маральнага і бесчалавечнага. Пасля учорашняга 100-тысячнага маршу еднасці, калі людзі вярталіся дадому невялікімі групамі, міліцыя пачала хапаць людзей, каб пазбегнуць затрымання. Некаторыя ўдзельнікі акцыі пачалі скокаць у Свіслачу, у раку. У гэты час там дэжурыла брыгада ратаўнікоў на лодцы. Яны падбіралі тых, хто апынуўся ў вадзе, і вярталі іх на бераг. Але не на той бок, дзе чакалі людзі ў чорнай форме, а на супрацьлеглы. Увечары пасля гэтых падзеяў усю брыгаду ратаўнікоў даставілі ў РУС. Ёсць сведчанні, што некаторыя з іх знаходзяцца зараз на акрэсце, на іх будуць судзіць. На сувязі з намі адзін з удзельнікаў і сведкаў гэтых падзеяў, Александр Паплаўскі, якому ратаўнікі таксама дапамаглі. Добрый вечар. Вітанне. Маглі б вы распавесці, вось, што з вамі адбывалася? Вось вы былі на гэтай акцыі, вы скочылі ў ваду, пры якіх гэта было абставінах і што адбывалася далей?
Так, я присутнічаў на акцыі. Я присутнічаў до самого конца. Нас засталося вельмі мала. Мы пачалі разыходзіцца. Затрымалі спачатку аднаго нашага. Мне падалося, што яго нават ударылі. Зацянулі туды за кордон. Потым мы разам пачалі адыходзіць. Мы адыходзім, а адтаўсюль пачынаюць выходзіць людзі ў цывільным, у тым ліку, здаецца, вось гэтыя так называемыя касманаўты, міліцыянты, і яны проста рушаць на нас. То бок мы ідзем заднім ходам, потым я чую, што крычаць, што пад'ехалі аўтазакі. Яны ўжо былі ў нас за спіной. І проста мы пачалі ўжо кудысьці бегчы, каб не трапіць да іх у рукі. І такое самае зручнае месца было, гэта бегчы менавіта ўздоўж Свісвачы. Але так атрымалася, што нас скружылі. То бок там ужо куды ты не пабяжыш, ты ўсё роўна трапіш да гэтых міліцыянтаў. І таму быў такі выбар альбо паехаць потым на Акрэсціна, што відавочна, альбо проста прыгнуць у ваду. І вось калі вы апынуліся ў вадзе, што адбывалася далей? Насамрэч, я бачыў, што стаяў непадалёку катер. То бок я бачу, што туды ўжо запрыгнула некалькі чалавек, і я прыгнуў у яго бок, падплыў, мне дапамаглі, выцягнулі мяне, і далей я проста глядзеў на тое, як затрымлівалі астатніх. То бок там вось людзі ў цывільным так даволі брутальна клалі на землю хлопцаў, і хтосьці прыгаў у ваду, кагосьці хваталі і клалі на зямлю. Вельмі шмат было міліцыянтаў, то бок там ужо менавіта удзельнікаў акцыі было, мне здаецца, не ведаю, чалавек 15, можа, каля пірса, можа, 20, ужо 9-10 былі ў вадзе, а міліцыянтаў больш за ўсіх, мне здаецца. Іх там увогуле было, там, не ведаю, 30-40, можа быць. А што ратаўнікі? Вось калі вас падымалі ў гэтую лодку, як рэагавалі на ўсё гэта ратаўнікі, якія там дэжурылі? Я насамрэч не зразумеў, што гэта вартаўнікі. Мне падалося, што можа гэта нейкая частны кацер, і што мне прапанавалі вось плед, і ўсё, і адвезлі на іншы бераг. А пазней вас высадзілі, наколькі я ведаю з вашай гісторыі, вас высадзілі на супрацьлеглы бераг, каб вы не патрапілі ў рукі амапаўцаў. Так, там нават была такая гісторыя, што спачатку нас хацелі высадзіць на востраве Птушак, здаецца, але там быў нейкі так называемы ціхарь, таму нас высадзілі нават крышку далей. Калі вы даведаліся, што ўсю брыгаду, якая дэжурыла ў той дзень, ратаўнікоў, якія вось дапамагалі пратэстоўцам, што іх затрымалі і ўсіх іх даставілі ў РУС. Вы пра гэта даведаліся яшчэ ў гэты дзень ці на наступны? Даведаўся ў гэты дзень, пазней. То бок, некаторы час я быў без сувязі, я там больш за паўгадзіны шоў па гораду, пытаўся там знайсці сваіх сяброў. І як вы ставіцеся ўвогуле да таго, што ратаўнікоў затрымалі? І некаторых нават плануюць судзіць, прынамсі так сваякі іх сведчаць, што яны правялі ноч у Акрэсціна і будуць суды. Ведаеце, я абсалютна не здзіўлены, таму што ўсё, што можа зараз рабіць улада, гэты механізм, яны проста паказваюць свой сапраўдны твар. То бок яны могуць што зрабіць? Яны могуць толькі запужаць людзей, зрабіць усё, каб людзі засталіся па дамам, каб яны не выходзілі. Вось. Дзякую вам вялікі за гэты каментар. Александр Паплаўскі, сведка гэтых падзеяў, удзельнік учорашняга маршу, быў з намі на сувязі.
Мы працягваем наше выданне. Акцыі пратэсту і салідарнасці ладзяць студэнты розных беларускіх вышэйшых навучальных установаў. Яны спяваюць муры, пагоню, пераменаў у сценах сваіх навучальных установаў. Сёння гэта адбывалася, напрыклад, у Бадуіры, МДЛУ, Баранавічскім дзяржуніверсітэце і шматлікім шэрагу іншых таксама вучэльняў. У Белдзяржуніверсітэце адміністрацыя не замінала студэнцкай ініцыятывы, а выкладчыкі нават падтрымлівалі. Падрабязнасці распавядзе Галіна Абакунчык, якая наведала гэтую вышэйшую навучальную установу. Студэнты біялагічнага факультэту Беларускага дзяржаўнага універсітэту сёння зладзілі акцыю салідарнасці са студэнтамі лінгвістычнага універсітэту і ўсімі студэнтамі Беларусі. Сустракаемся ў холе першага паверху. Апранаем белае і чырвонае адзенне, з сабой прыносім кветкі і плакаты. Так дамовіліся студэнты біяфаку БДУ. Гэтак некалькі дзесяткаў моладзі ахвяравалі свой вялікі перапынак песеннай акцыі салідарнасці. Каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться. Акция в поддержку задержанных студентов, это акция солидарности со всеми задержанными студентами, в том числе студентами БГУ, в том числе задержанными студентами биофака. Мы собрались попеть, чтобы чувствовать присутствие друг друга, чтобы чувство локтя вот это поддерживать, что мы все вместе, что мы друг за друга горой. Поэтому мы собрались здесь. Я хочу сказать, что студенты биологического факультета выражают солидарность со студентами высших учебных заведений Республики Беларусь. И мы поддерживаем, так сказать, протестное движение. Спыніць гвалт. Мы 97. Мы тоже хотим автомат. Плакаты гэтага і падобнага зместу паводле цяперашніх падзей студэнты вырабілі уласнаручна. Считаю, что мы должны все выказывать свое свое мнение. И это очень важно оказывать поддержку для всех, кто попал в тяжелую ситуацию. Мы все должны быть солидарны друг с другом и надеяться на то, что все завершится наилучшим образом для всех нас. Я сейчас нахожусь здесь только потому, что я хочу поддержать протесты против действующей власти. Мне надоело наблюдать то, что происходит сейчас на улицах, как поступают с студентами, не только со студентами, но и с мирными людьми. Я не знаю, как сейчас относится администрация, но я думаю, каждый из нас сейчас хочет поддержать. Адміністрацыя факультэту не чыніла перашкод, а некаторыя выкладчыкі нават падтрымалі сваіх студэнтаў, стаўшы побач у ланцуг салідарнасці. Агульныя ценности нашей моральной каштоўнасці, тому что калі мы не будем друг друга падтрымліваць, я лічу, як я стаяла з плакатам «Мы супраць гвалту», тому что гэтага не павінна быць. І асабліва гэтага не павінна быць ва установах вышэйшай адукацыі, тому что мы іх вучым лепшаму. Мы рыхтуем тут нацыянальную эліту, і я лічу, што не павінна месца быць ніякім праявам такой амаральнасці ва універсітэце. Пагоня, купалінка, войны святла і іншыя народныя ды патрыятычныя песні паўгадзіны гучалі ў сценах Беларускага дзяржаўнага універсітэту. Студэнцкая акцыя салідарнасці завершылася без інцыдэнтаў. Галіна Абакунчык, Белсад. Удзел у пратэстах, акцыях і забастоўках – гэта цяжкі выбар для людзей, і ён бы быў яшчэ больш цяжкі, калі б людзі не ведалі, што ў іх ёсць падтрымка. У Варшаве адчынілі цэнтр беларускай салідарнасці. Гэтая ініцыятыва аб'яднала больш як дзясятак структураў беларускай дыяспары. Беларускі моладзевы хаб, фонд «Беларуская ініцыятыва», міжшкольная суполка навучання беларускай меншасці, фонд «Looking Media», фонд «Free Press for Eastern Europe», ініцыятыва «Беларуская нацыянальная памяць», таварыства «Саюз дзеля дэмакратыі ў Беларусі» ды шэраг іншых арганізацыяў, каб працягнуць руку беларусам, рэпрэсаваным уладамі за ўдзел у мірных пратэстах. Ужо 20 асобаў перасяклі мяжу з дапамогай цэнтру і атрымалі дапамогу. Аліна Коўшык пабывала на адкрыцці гэтага цэнтру салідарнасці і пакажам вам, што сёння казалі там на гэтым адкрыцці.
На мапе польской столицы з'явілася месца заўсёды адчыненае для беларусаў. Чым будзе займацца Центр беларускай солідарнасці? Пойдем познаёмимся и доведаемся. Галоўная мэта стварэння цэнтра беларускай салідарнасці гэта якраз аб'яднаць усе тыя ініцыятывы тых актывістаў беларускіх у Варшаве, арганізацый, якія ўжо існуюць на дадзены момант, якія паасобку ўжо дзейнічаюць, і для таго, каб разам рабіць нашу сумесную працу, мы аб'ядноўваемся ў цэнтры беларускай салідарнасці. Мы будзем, па-першае, дапамагаць беларусам і Беларусі, беларусам, якія зараз вымушаныя выехаць з Беларусі з-за нейкіх палітычных і грамадзянскіх сваіх пазіцый. Мы дапамагаем ім уладкавацца тут у Польшчы, па-першае, у Варшаве і ў іншых гарадах, дзе дзейнічаюць нашыя партнёры, атрымаць палітычны прытулак, напрыклад, легалізавацца, атрымаць падтрымку як фінансавую, так псіхалагічную, юрыдычную, і дапамагаць ім і далей праводзіць некую сваю актыўнасць на карысць Беларусі. Ігор Станкевич, ну ось, магчыма, я той самы уцікач, які апынуўся тут нарэшце ў Польшчы. Я быў валанцёрам беларускага гельскага камітэта, пабачыў, што там было некалькі аўтобусаў. У адным былі міліцыянты, я пачаў рабіць здымкі. Вось, і я толькі адвярнуўся, на мяне налетела 5 чалавек, схапілі, заламалі рукі і пацягнулі ўжо там у рус, кінулі на падлогу, а потым пачалі катаваць, дапытвацца, на каго я працую, колькі я атрымоўваю. Зафіксаваў траўмы, і праз 1,5 гадзіны да мяне затэлефанавалі з таго ж самага маскоўскага РЭУС, запрасілі на размову, каб я паведаміў следчаму, што адбылося. Вось, гэта быў той самы момант, калі я вельмі спужаўся. Мы хутка закінулі ўсе рэчы у валізкі, выехалі у бок аўтавакзала і з'ехалі. І вось зараз мы тут. Нам дапамаглі, па-першае, тут знайсці памяшканне, дзе мы можам некаторы час правесці, ну вось мы ўжо тут нядзелю, тыдзень. Вось зараз мы будзем кансультавацца, якім чынам нам тут, калі мы вырашым застацца, легалізавацца, чаго нам не хапае з дакументамі, ну і далей, што з працай рабіць. Жыве Беларусь! Я вельмі ўдзячна і польскаму боку і беларусам, які жывуць за мяжой, бо міжнародная падтрымка для беларусаў таксама вельмі важная. На сёння, конечно, цэнтр патрабуе памяшкання. Мы знаходзімся сёння у будынку фундацыі развою праж граніц польскай, которая дала, это организация одна з тых, которая утварыла гэты цэнтр і дала нам гэтае часовае памяшканне. Патрабуем інфармацыйнай падтрымкі, патрабуем падтрымкі лагістычнай. Мы звярнуліся да польскага грамадства, до польскага бізнесу, до польскіх уладаў. Нам патрэбны жытловы фонд для карантыннага жытла і не толькі. Нам да польскіх працадаўцаў мы звяртаемся з просьбай даць працаўладкаваць тых людзей, часова працаўладкаваць тых людзей, которые вымушаны сюды пераехаць. І таксама мы патрабуем валанцёраў. Дапамагчы Цэнтру беларускай салідарнасці можа кожны, бо важна, каб беларусы не губляліся і за межамі роднай краіны. Аліна Коўшык, Белсат, Варшава. На мінулым тыдні мы двойчы разважалі ў гэтай студыі з эканамістамі пра стан беларускай гаспадаркі. Але на той момант было вельмі мала хоць нейкіх дадзеных, каб зрабіць абгрунтаваныя прагнозы. Сёння першыя такія дадзеныя з'явіліся. З пачатку года беларускія золатавалютныя рэзервы скараціліся на больш як 1/5, або на 2 мільярды долараў. Большасць з гэтых грошай чыноўнікі выдаткавалі на валютныя інтэрвенцыі. Гэта калі запасы распрадаюцца, каб падтрымаць курс беларускага рубля. Дарэчы, пра рубель. З пачатку года ён абясцэніўся да долара на 25%. Не толькі пра валюту, а шырэй пра беларускую эканоміку паразмаўляем з эканамістам Ярославам Рамончуком. Добры вечар. Добрый вечер, гаспадарство. Добрый вечер. Спадар Ярослаў, ці вось гэтая сітуацыя з беларускім рублём павінна непакоіць беларусаў? Ну, калі беларусы яшчэ маюць грошы ў беларускіх банках, калі яны спадзяюцца на рабіць нейкія
выдаткі, то безумоўна, таму што трэба лічыць, што не толькі не будзе по 500, а будзе і нават по 400 будзе роскашу, калі так далей будзе працягвацца, таму што гэта наступствы той эканамічнай палітыкі і той манетарнай палітыкі, якія мы бачым у 2020 годзе, калі ўрад не рэагуе на сістэмны крызіс, калі ўрад думае, што ўсё будзе па-старому. Вось он не толькі не разумее беларускае грамадства, он перастаў разумець і беларускіх вытворцаў. І Лукашенко, вось гэта квінтэсэнцыя таго, што адбываецца ў эканоміцы, і чаму трэба баяцца, калі Лукашенко кажа да сілавікоў, што людзей у пагонах, у мундурах трэба накіроўваць на прадпрыемства, каб яны эфектыўна працавалі. Ну, гэта, як кажуць, клініка ўжо. Але ж тым не менш Александр Лукашенко збірае нарады і чыноўнікам сваім кажа, што экспарт перш за ўсё, што мы павінны падтрымліваць нашу вытворчасць. Ну, здаецца, мы экспартна арыентаваная краіна і сэнсоўныя рэчы, кажа Александр Григорович. Ну, толькі, можа, і вы бачыце сэнс у гэтых рэчах, таму што трэба вельмі добра напружанне было, каб гэты сэнс там побачыць. Ён 25 гадоў кажа адно і то ж, і на першым паўгоддзі менавіта з-за дзяржаўнага планавання і інвеставання у нас экспарт тавараў скараціўся больш на 20%. Пры канцы года будзе яшчэ, можа, мінус 25%. Вось, і гэта ў сітуацыі, калі сам Лукашенко, ну, па сутнасці, дзеяннямі сваімі выганяе айцішнікаў з краіны, ён робіць абнуляе інвестыцыі, ён робіць немагчымасць планавання, таму што ў гэтай сітуацыі, калі там рубель абваліўся на 25%, а можа быць курс там 3 плюс на канцы года, вось, ну, ніхто з нармалёвых інвестараў, сур'ёзных прадпрыемстваў не будзе пачынаць цыкл вытворчасці альбо будавання нечага новага, вось, таму што, ну, гэта небяспечна. Таму вось наступствы такой палітыкі гэта не толькі страты бюджэту альбо там якіх там уламкаў адсоткаў процента. Гэта будуць страты мільярды даляраў. А ў сярэднесрочнай перспектыве, калі вось тыя 300-400 ключавых фігураў IT-сектару вытворцаў з'едуць з Беларусі, ну тады я думаю, што гэта будзе параўнальна з тым крызісам, які мы мелі ў сярэдзіне 90-х. Спадар Ярослаў, сёння стала вядома, што Белнафтахім паведаміў, што ён рыхтуецца да перакідвання нафтапатокаў з Літвы на Расію. Гэта вось тыя санкцыі, пра якія казаў Александр Лукашенко супраць Літвы. Як гэта паўплывае на беларускую эканоміку? Нейкім чынам дапаможа ці зробіць яшчэ горш? Ну, нават расійскія эканамісты падлічылі, што калі не памяняць тарыфы, то гэта будзе стратная рэч. Таму тут гаспадар Лукашенко спадзяецца на тое, што расійскі бок зробіць нейкія ільготныя тарыфы. Я не думаю, што гэта будзе мець месца. Таму я лічу, што з гэтага пагрозы перакінуць гандлёвыя патокі нафтапрадуктаў і калійнае ўгнаення з Літвы на Расію нічога не будзе. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Ярослаў Романчук, эканаміст, быў з намі на сувязі. Мы вяртаемся да галоўных тэмаў сённяшняга дня. Выкраданні Марыі Калеснікавай, суды над актывістамі і удзельнікамі пратэстаў і сапраўдная смяротнасць ад ковіду. Усё гэта ў кароткім аглядзе навінаў ад Вітаўта Сіўчыка. Невядомыя выкралі чальца прэзідыуму каардынацыйнай рады Марыю Калеснікаву. Меркавана о 10:03 ля Нацыянальнага музею палітыка пасадзілі ў газель з пазнакай сувязь. За некалькі хвілінаў да гэтага Марыя Калеснікава паведаміла Еўрарадыё, што ідзе на пошту, каб забраць пакет, які прыйшоў ёй з КДБ. У МУС заявілі, што Калеснікаву не затрымлівалі. Ад 54 рублёў штрафу да 15 сотняў арышту. У Беларусі судзілі ўдзельнікаў учорашніх пратэстаў. Мірных дэманстрантаў каралі магілёўская суддзя Аліна Літвінава, суддзя Бялынінскага раёну Уладзіслаў Лістраценка. У сталіцы рашэнні выносілі суддзя цэнтральнага раёну Менску Юлія Густыр, Маскоўскага раёну Машкетаў, Ленінскага раёну Шут, Партызанскага раёну Александр Кочык і Тацяна Алейнікава, Савецкага раёну Алена Жуковіч. Усяго напярэдадні паводле Міністэрства ўнутраных справаў на акцыях пратэсту затрымалі 633 чалавекі.
8 ратавальнікаў, якія ўчора выцягвалі са свіслачы маніфестантаў, утрымліваюцца ў изалятары на Акрэсціна. Ніякай афіцыйнай інфармацыі, якая прававая падстава для затрымання змены ратавальнікаў, няма. Напярэдадні супрацоўнікі таварыства ратавання на вадзе выцягвалі людзей, якія скокнулі ў Камсамольскае возера, уцякаючы ад сілавікоў у парку Перамогі. Уратаваных дэманстрантаў пераправілі на супрацьлеглы бераг, дзе размяшчаецца ратавальная станцыя. Белстат не апублікаваў статыстыкі смяротнасці за першае паўгоддзе, але перадаў яе Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Паводле інфармацыі ААН, за 3 месяцы з красавіка да чэрвеня ў Беларусі памерлі на 5605 чалавек больш, чым за аналагічны леташні перыяд. Гэта рэкорд з пачатку статыстычнага ўліку ААН. Між тым, паводле Міністэрства здароўя, на дзень 30 чэрвеня ад COVID-19 памерлі 398 чалавек. Гэта амаль у 14 разоў менш, чым прырост смяротнасці. Доўгачаканы фільм Янка Купала ўжо можна паглядзець у вольным доступе праз тэлеграм-канал «Беларусь галаўнога мозга». Штопраўда, гаворка пра чарнавую версію, без апрацоўкі колераў і графічных эфектаў. Генеральны дырэктар «Беларусьфільму» Уладзімір Карачэўскі назваў версію пірацкай, ды зазначыў, што сітуацыі дадуць прававую ацэнку. Цягам апошніх тыдняў прэзідыум каардынацыйнай рады, у які ўваходзіць 7 асобаў, стаўся ледзь не галоўным аб'ектам рэпрэсіяў. Лічыце самі. Юрыстка Лілія Ўласава, лідар стачкаму з МТЗ Сергій Дэлеўскі і, імаверна, Марыя Калеснікава са штабу Віктара Бабарыкі у турме. Адна з кіраўнікоў штабу Святланы Ціханаўскай, Вольга Кавалькова, ды экс-міністр культуры Павел Латушка за межамі Беларусі. Засталіся 2 асобы. Юрыст аб'яднанага штабу Максім Знак і нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексеевіч. Ці гэта канец органу, які меўся займацца трансферам улады? Адказаць на гэтае пытанне папросім сябру прэзідыума каардынацыйнай рады, дыпламата і экс-міністра культуры Павла Латушку. Добры вечар. Добрый вечар. Хацеў вас запытацца спачатку вось пра Марыю Калеснікаву. Калі вы сёння пачулі пра ейнае, па сутнасці, выкраданне, таму што я не ведаю, якім яшчэ словам можна гэта назваць. Што вы падумалі? Ну, я подумаў, што гэта чарговы крок дзеючай улады, каб знішчыць каардынацыйную раду, каардынацыйны савет, каб гэты орган перастаў функцыянаваць. І гэта зноў прыклад таго, што ўлада адмаўляецца ад дыялогу, а лічыць магчымым толькі спосаб прымусу, гвалту ў адносінах да тых людзей, якія выступаюць менавіта за вырашэнне гэтай сітуацыі шляхам дыялогу. Для мяне таксама сімвалам было затрыманне Ліліі Ўласавай, якая з'яўляецца міжнародным медыятарам, адвакатам, якая першая заснавала першую юрыдычную кампанію ў Беларусі. Затрымліваць такіх людзей, ну, тады пра якой дыялог можна казаць. Але вы сёння казалі таксама, упершыню па сутнасці стала вядома, што вам таксама пагражаюць, і вы выехалі з Беларусі па сутнасці пасля пагрозаў. Так, сапраўды, гэта пачалося яшчэ перад тым, як я стаў членам каардынацыйнага савета. Ціск ажыццяўляўся фактычна кожнага дня. Была створана такая спаленая прастора вакол мяне, калі людзі, якія дапамагалі мне, знікалі ці адмаўляліся ад супрацоўніцтва, бо на іх ажыццяўляўся ціск. Некалькі пагрозаў мне, каб я выехаў за мяжу, альбо перастаў быць членам каардынацыйнага савета, альбо перастаў выказвацца з крытыку ў адносінах да дзеючай улады. Апошняя сітуацыя, якая мела месца, была звязана з затрыманнем Ліліі Ўласавай. Тады адзін з адвакатаў спадарні Ўласавай перадаў яе словы, калі я перавозілі з міліцыі ў следчы арышт, аб тым, што я павінен з'ехаць з Беларусі. Я не прыняў такога рашэння. Я сказаў, што я застаюся, ўсё ж такі я адмовіўся, разумеючы ўсю пагрозу, што яна ўсё больш і больш з'яўлялася ў адносінах да мяне. Ведаеце пра крымінальную справу па факту стварэння, выклікі ў следчы камітэт, крымінальная справа па факту пагрозаў да дэпутатаў. І гэта была наша ініцыятыва чарговая. Ну, наступнага дня, калі я прачытаў уже выказванні дзеючага кіраўніка краіны, я зразумеў, што ад пагрозаў пераходзіць сітуацыя ў канкрэтную справу. Я знаходзіўся ў адной дзяржаўнай установе, дзе меў аформіць дакументы, і даведаўся аб тым, што уваход у гэту дзяржаўную установу фактычна быў скантраляваны, заблакаваны супрацоўнікамі спецслужбы. Мне прыйшлося выйсці тыльным уваходам, выехаць у таксі, пазбавіўшыся мабільных тэлефонаў і фактычна прыкрыўшыся коўдрай ці курткай іншай асобы. Таксіст, конечно, пазнаў мяне, дзякуй яму вялікі за гэта. Людзі сапраўды дапамагаюць самаахвярна. Ну і пазней ўжо был выхад спецыяльных службаў, калі яны проста сказалі, што ёсць два выбары: альбо застацца, альбо гэта будзе крымінальная справа.
Гаспадар Павел, вы ж ведалі лёс усіх людзей з так званай абоймы, якія былі блізкія Александру Лукашэнку, і як ён лічыць, якія здрадзілі яму ў выніку, ну гэта лёс незайздросны. Усе яны так ці інакш ці прайшлі праз турмы, ці мусілі ўцякаць з краіны. Чаму вы пайшлі на гэты крок і пайшлі супраць Александра Лукашэнкі? Ён, калі вас прызначаў у Купалаўскі, казаў, калі вы тут справіцеся, пойдзеце вышэй. Не, не было такой размовы нават з прэзідэнтам, так што гэта абсалютная хлусня. Але гэта было ў СМІ. Александр Лукашенко так заявіў, хіба калі вас... Не, я першы раз чую такое, што менавіта ў гэтым кантэксце дзеючы кіраўнік краіны выказваўся. Прызначэнне ажыццяўляў міністр культуры са згоды прэм'ер-міністра краіны, так што тут не кансультавалася. Ну, мне невядома аб тым, ці былі нейкія кансультацыі з дзеючым кіраўніком дзяржавы. Я не наймаўся да Александра Лукашэнкі на працу. Як бы гэта пафасна не гучала, моя мэта было працаваць для краіны на тым кірунку, якой я адказваў. Стараўся гэта рабіць максімальна сумленна. Конечно, тут можна зараз сказаць все, што заўгодна, і шмат хто будзе мяне крытыкаваць, але ўсё ж такі двойчы я падаваўся ў адстаўку з пасады міністра культуры, яна была не прынята, і пазней прапанова выехаць за мяжу. Я ніколі не прасіўся ў Парыж, гэта таксама абсалютная праўда. Так што, ну, на жаль, апошнім часам тое, што мы чуем, гэта выдумкі, прыдумкі, гэта робіцца спецыяльна, каб знішчыць візерунак, імідж іншых людзей, каб проста сказаць неправду адносіна гэтай асобы. Я разумеў, што калі я прыняў рашэнне уступіць у каардынацыйную раду, што гэта рызыка. Але я не рабіў нічога па-за законам. У рамках дзеючай канстытуцыі, у рамках дзеючага заканадаўства быў перакананы, ну, максімальнай ступені, не на 100%, але ў максімальнай ступені, што падставаў да майго затрымання ці ўзбуджэння крымінальнай справы няма. Але ж вы бачылі, што адбывалася мінулымі гадамі Бачу, ў Беларусі, безумоўна. ў 10-м, Ну, хтосьці павінен прымаць на сябе гэтую рызыку. І тое, што я выехаў з Беларусі, ўсё ж такі я лічыў і працягваю лічыць тое, што я казаў у першы дзень. Я не ўцякаў, у мяне не было мэты і не маю мэты жыць пастаянна за мяжой. Я не планую прасіць палітычную прытулку па-за межамі Беларусі. Моя мэта вярнуцца як мага хутчэй у Беларусі. Калі сёння мы пачуем, што мяне чакаюць у Беларусі і ніякай крымінальнай справы няма. Ну, праўда, Вольга Валькова сёння сказала, што я зраблю глупства, калі ўсё ж такі паеду, бо зразумела, гэта можа быць гульня, а не праўдзівая інфармацыя. Але я сапраўды вельмі бы хацеў, і такія захады раблю на міжнародным узроўні, і таксама ў ўнутраным узроўні, вярнуцца ў Беларусі як мага хутчэй. Цікава, хто б вам мог такія гарантыі даць бяспекі, хіба што это рытарычнае пытанне. Ці гэта канец каардынацыйнай рады? Вось калі ўнутры краіны засталася одна асоба, якая на волі. Светлана Алексеевич не ўдзельнічае ў паседжаннях са стану здароўя. Не, гэта не канец каардынацыйнай рады. Трэба браць пад увагу, што ёсць прэзідыум як выконваючы орган гэтай грамадскай ініцыятывы, грамадскага руху, бо фактычна мы не фармалізаваны як юрыдычная асоба ці грамадская арганізацыя. Пазней ёсць пашыраны склад каардынацыйнага савета, які ўваходзіць некалькі дзесятак асобаў, і ён працуе, і кожнага дня ў чаце мы абмяркоўваем розныя ці іншыя дакументы, заявы, падыходы, якія плануем зрабіць бліжэйшым часам. І ёсць пашыраны склад каардынацыйнага савету, які ўваходзіць да 5000 ужо чалавек, апошнюю інфармацыю, якую я атрымаў. Так што калі ўлада пойдзе да такой абсурд, што затрымае ці прымусіць выехаць за межу 5000 грамадзянаў Беларусі ў членаў каардынацыйнай рады, ну гэта будзе ўжо абсалютнае дзікунства. Так што каардынацыйная рада працягвае сваю працу. І члены прэзідыума, якія працуюць за мяжой, гэта была наша абсалютная сумесная пазіцыя з Кавальковай, што яны павінны працягваць выконваць сваю функцыю, бо фактычна мы робім падарунак улады. Затрымалі, пасадзілі ў турму, вымусілі выехаць за мяжу, трэба прызначаць новых. Значыцца, новых затрымаюць, пасадзяць у турму, і так новых. Мы фактычна ствараем прэцэдэнтную сітуацыю. Але ўсё ж такі ў прэзідыуме, калі 3 асобы з прэзідыума сядзяць у турме, ну то цяжка іх у чаце пабачыць, там яны нічога пісаць і каардынаваць з вамі не могуць. Але выключаць іх таксама лічу неправільна. Гэта проста несумленна ў адносінах тых людзей, якія ўвайшлі і маюць свае прынцыпы і падыходы працаваць для Беларусі. На жаль, зараз яны гэта не могуць зрабіць, выключыць гэта
гэта будзе несумленна. Я ў гэтым перакананы. Вы думаеце, пасля таго, што здарылася з мітрапалітам Кандрусевічам, Александр Лукашенко не можа зрабіць такого, што 5000 чалавек выкіне з краіны? Мне здаецца, што ўжо далей як бы яму няма чаго губляць. Ну, я згодны з вами, што тое, што дзеецца сёння на Беларусі у апошнія месяцы, у апошнія тыдні асабліва, гэта беспрэцэдэнтная сітуацыя, калі затрымліваюцца тысячы, уже можна палічыць, на жаль, мы павінны гэта лічыць і агучваць гэтую лічбу, каля 10 000 затрыманых падчас разнастайных, нават можа і больш, разнастайных акцый пратэста, колькі людзей пацярпела ад гвалту, ад прымянення сілы ў іх бок, з боку праваахоўчых органаў, прадстаўнікоў. Тое, што дзелася учора ў Мінску, 630 затрыманых людзей, і тое, што рабіла галоўнае ўпраўленне па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй, выбіваючы шыбы ў краме, ў кафэ, гэта ўсё прыклад таго, што, на жаль, улада сабе не кантралюе. Але улада кожнага дня фактычна піша чорныя старонкі, апошнія чорныя старонкі сваёй гісторыі. Гэтая кніга ўжо скончылася, засталося некалькі старонак. І пачнецца новая кніга новай Беларусі. У гэтым я перакананы. Вы так думаеце? Днямі Александр Лукашенко выправіцца ў Маскву, і, магчыма, гэтая новая кніга Беларусі нам не спадабаецца. Я юрыст па адукацыі і ведаю, што падпісанне такіх дамоў неправамоцным кіраўніком краіны альбо неправамоцным органам улады і падпісанне пасля, напрыклад, інагурацыі самапрызначанага прэзідэнта такіх дакументаў, яны з пункту гледжання права нічтожны. Гэта значыцца, што яны не будуць мець ніякіх правовых наступстваў. Калі хтосьці будзе лічыць, што яны маюць правовыя наступствы паміж двумя краінамі, тут павінен лічыцца, што ў міжнародным праве практычна заўсёды ўзнікае сітуацыя, што двухбаковая дамова будзе кранаць інтарэсы трэцяй краіны. І трэцяя краіна будзе блакаваць магчымасць выканання гэтай двухбаковай дамовы. Вось нам важна зараз атрымаць гэтую пазіцыю трэціх краін. Як яны да гэта будуць ставіцца? Як будзе выглядаць ад сённяшняга дня міжнародная правасуб'ектнасць Беларусі? І гэта будзе азначаць, калі яны зоймуць адпаведную пазіцыю, што ўсе гэтыя дамовы не будуць мець юрыдычнай сілы. Трэба з гэтага заходзіць. У нас у Беларусі таксама сёння закон не мае ніякай сілы, але Александр Лукашенко застаецца, хоць ён фактычна незаконна. Ну, але гэта нереальна, каб дзяржава функцыянавала без закона. Але гэта немагчыма. Мы маем прыклад таго ж Крыма, мы маем прыклад усхода Украіны, дзе Расія магла сваімі сіламі дазволіць сябе ўтрымаць. І глядзіце, пад санкцыямі колькі гадоў, ужо 6 гадоў яны існуюць, і гэта не моцна хвалюе, мне здаецца. Я скажу, што гэта не адпавядае стратэгічным інтарэсам Расійскай Федэрацыі. Нават калі яны думаюць сёння так, бо зразумела, што гэта не адпавядае. Па-першае, яны эканамічна не ў стане гэта ажыццявіць. Разовая акцыя, гэта магчыма, вайсковая аперацыя. Што тычыцца доўгатэрміновага ўтрымання войскаў на тэрыторыю Беларусі, гэта вельмі эканамічна стратна, і ў Расіі хапае сваіх уласных унутраных праблемаў. Што тычыцца геапалітычных стратаў, гэтыя страты будуць велізарнейшымі ў адносінах да Расіі. Таму я лічу, што ў Расіі няма такіх планаў, хаця, конечно, хто ведае, ну ведае толькі Крэмль, сам Крэмль і кіраўнік Крымля. І таму мы прапаноўваем, каб Расійская Федэрацыя сёння, як важны партнёр, гандлёва-эканамічны партнёр Беларусі, пачала дыялог з будучай уладай, ці патэнцыйна з будучай уладай. Гэта значыцца з органам, які прадстаўляе большасць грамадства. Мы не кажам, што мы хочам прыйсці да ўлады як Коордынацыйная рада, але мы працуем над тым, каб стварыць умовы, каб у Беларусі была новая ўлада. І гэта павінны зразумець нашы ўсходнія і заходнія суседзі. Сёння дамаўляцца з тым асобай ці з дзяржаўнымі установамі, якія адыходзяць, не мае юрыдычнага, ні геапалітычнага, ні сярэднестратэгічнага сэнсу. Спробы ў Коордынацыйнай рады былі, адказ нулявы. Нават амбасадар не захацеў размаўляць. Слухайце, 26 гадоў існавала гэтая сістэма, а вы хочаце, каб гэтая сітуацыя вырашылася на працягу 4 тыдняў. Нам усім пакланіцца тым людзям, якія выходзяць на маніфестацыі, выходзяць на акцыі і адназначна кажуць, што яны хочуць у сваёй краіне зменаў, хочуць, каб лічыліся іх галасы, а не выкідваліся ў бок.
І пакланіўшыся гэтым людзям, мы разумеем, што яны будуць працягваць гэты пратэст. Сённяшні пратэст – гэта гвалт над правамі чалавека, гэта гвалт заканадаўства выбарчага, фальсіфікацыя выбараў, гэта патрабаванне новых выбараў, расследаванне ўсіх крымінальных спраў. Але заўтра імпульсам можа быць падпісанне дарожнай карты, заўтра імпульсам можа быць штучная інаўгурацыя, заўтра імпульсам будзе тое, што ў нас эканамічны крызіс на двары, абсалютна рэальны, і мы бачым гэта па фінансавай сістэме, па запазычанасці ўнутры краіны, па дэфіцыту дзяржаўнага бюджэта, па немагчымасці пакрываць свае выдаткі за мяжой, крэдытныя выдаткі. Гэта шмат іншых прыкладаў. Валовы ўнутраны прадукт падае ў Беларусі. Гэта ўсё адаб'ецца на кішэнях нашых грамадзян беларусаў. Так што гэта будзе наступны крызіс і імпульс для пратэсту. Вы не лічыце, што Александр Лукашенко якраз і ляціць зараз у Маскву, каб вырашыць гэтае пытанне, калі можна коротка, у нас 30 секунд. Расія не заплоціць кожнаму ў кішэню. Расія можа адвесці ад Беларусь ад дэфолта, ад той мяжы, калі мы проста ўжо будзем падаць. Але кожнаму беларусу з 10 мільёнаў яна не ў стане заплаціць заробак. Эканоміка не функцыянуе. І сённяшні ўрад не мае прафесіяналаў. Фактычна ён не ў стане выпрацаваць стратэгію выхаду з гэтай крызіснай сітуацыі. Нават калі антыкрызісная праграма з'явіцца гэтым урадам, на што я вельмі сумняюся, яна ніколі не будзе прынята прэзідэнтам Лукашэнкам. А калі яна нават будзе прынята, то што это будзе? Гэта будзе памяншэнне бюджэтных выдаткаў. Гэта значыцца зноў-такі імпульс для ўнутраных пратэстаў. Так што яны фактычна апынуліся ў кутку. Яны няма выхаду. Гэта сітуацыя патавая. Трэба толькі адступіць назад для ўлады, бо пад зрабіў менавіта бок грамадства. Дзякую вялікі вам за гэты каментар. Павел Латушка, экс-міністр культуры, быў у нашай студыі. Вось такі прагноз ад нашага былога чыноўніка і дыпламата. На гэтым я мушу скончыць студыю Белсат. Для вас гэтую гадзіну працаваў Ігар Кулей, але не пераключайцеся. Неўзабаве ўжо ў гэтай студыі з'явіцца Юлія Лабанова з вечаровай порцыяй навінаў аб'ектыву. Я ж з вамі развітваюся, зычу вам усяго добрага. Заставайцеся з Белсатам. Чацвёрты раз за гэты год нам даюць штраф у 50 базовых велічыняў. Я лічу, што на нас такім чынам проста ціснуць і хочуць нас запужаць і каб мы спынілі сваю журналісцкую дзейнасць. Просто падтрымаць гэтых людзей, якія дапамаглі, якія зачынілі дзверы, калі бандыты ў масках без нейкіх адрознічавых іх адзнак просто гвалтавалі людей. Приехали с разных уголков. Мы с Каменной Горки с подружкой приехали специально, чтобы поддержать как-то ребят, чтобы им было приятно. Оказывать поддержку для всех, кто попал в тяжелую ситуацию. Мы все должны быть солидарны друг с другом. Хочу падтрымліваць пратэсты, таму што кожны пратэст дае структуры рэжыму ведаць, што вельмі шмат неабыякавых людзей. Выходить до тех пор, пока наша страна не войдет в новую эпоху, не станет свободной. Нам надоел обман, ложь, провокации и задержание мирных людей, которые ничего плохого не делают, а нас задерживают, бьют, истязают. Нам это не нравится. Будем стоять до конца.
Панядзелак адзначыўся новымі судамі над затрыманымі ўдзельнікамі пратэстаў і выкраданнем сябры прэзідыуму Каардынацыйнай рады Марыі Калеснікавай. Гэтыя ды іншыя навіны падсумуем у аб'ектыве. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добрый вечар. Выкраданне сярод белага дня. Ціск на чальцоў Каардынацыйнай рады. Гэта рэальнасць, на жаль, рэальнасць, якая існуе ў нашай краіне. Аб гэтым можна шкадаваць, але шкадавання мала. Супраць гэтага трэба весці барацьбу. Суды над удзельнікамі пратэстаў, журналістамі, ды не толькі. Сапраўдная прычына затрымання, як мне падаецца, гэта актыўнасць Ірыны Сухій у галіне супрацьстаяння запуску беларускай атамнай станцыі. Человек, наверное, 15-20 в масках. Они подошли сюда и начали разбивать стекло. И там забрали несколько людей. Беларусы зноў разам. Супрацьстваволі ўзброеных супрацоўнікаў у цывільным. Единственное, что нам сейчас остается, поддерживать друг друга. И все. Несмотря ни на что. Потому что мы остались без государства. Павел Латушка не можа вярнуцца ў Беларусь, бо ўлады пагражаюць яму турмою. Гэта ўжо другі чалец прэзідыуму Каардынацыйнай рады, якога ўлады прымусілі выехаць за мяжу. Нічога не вядома пра лёс Марыі Калеснікавай, выкрадзенай раніцай у Менску. Ці рэпрэсіі супраць лідараў Каардынацыйнай рады паралізуюць пратэсты, апавядзе Александр Папко. На відэа, якое даслалі парталу Тутбай, меркаваны момант выкрадання чальца прэзідыуму Каардынацыйнай рады Марыі Калеснікавай. Акрамя яе на сувязь не выходзіць прэс-сакратар Антон Раднянкоў і выканаўчы сакратар Іван Краўцоў. Мы ведаем жорсткасць і ганебнасць гэтага рэжыму. Яны ні перад чым не спыняцца, каб задушыць вось гэтую нашу рэвалюцыю. І на месца кожнага з тых, каго рэжым вырубае, выключае, выціскае, не дай Бог забівае, павінны станавіцца новыя і новыя людзі. І такія людзі ёсць. Гвалтоўныя дзеянні ўладаў, накіраваныя на задушэнне палітычнай і грамадскай актыўнасці грамадзянаў, з'яўляецца злачынствам супраць чалавечнасці і могуць быць расследаванне без абмежавання тэрмінаў даўнасці, заявіла Каардынацыйная рада. Дзяржаўным тэрорам назвала выкраданне і кандыдатка на прэзідэнцтва Святлана Ціханаўская. За мяжой знаходзяцца ўжо 3 асобы гэтага пратэснага лета. У Літву улады вывезлі Святлану Ціханаўскую, Вольгу Кавалькову вымусілі з'ехаць у Польшчу. Пагроза завядзення крымінальнай справы навісла і над Паўлам Латушкам, які знаходзіцца ў Варшаве. Прасіць палітычнага прытулку Павел Латушка не намераны, аднак пакуль застанецца на тэрыторыі Еўразвязу. Паралізаваць Каардынацыйную раду, у склад такой запісаліся 4000 чалавек, уладам не ўдасца. Пра гэта дыпламат заявіў на прэс-канферэнцыі ў Варшаве. Калі ўлада гатова пайсці на абсурд і затрымаць альбо выдаліць з краіны 4000 чалавек, цікава будзе на гэта паглядзець у двукосці. Я думаю, што гэта абсалютна нерэальна. Таму Координацыйны савет працягвае сваю дзейнасць, і наша галоўная мэта знайсці выхады з гэтай крызіснай сітуацыі, унутрыпалітычнай, але сёння ўжо і унутраэканамічнай крызіснай сітуацыі. Па ўсёй Беларусі самаарганізоўваюцца ў прафзвязы, студэнцкія і суседскія рады. Рэпрэсіямі супраць вядомых асобаў спыніць пратэст не ўдасца, заявіла Вольга Кавалькова. Тыя рэпрэсіі, якія не ажыццяўляюць, яны прыводзяць да абсалютна адваротнага эфекту. Не эфекту спыніць. Яны выклікаюць салідарнасць. І калі міліцыя будзе працягваць, ці ўлада будзе працягваць збіваць людзей, гэта прывядзе да таго, што з іншага боку будзе таксама сілавое супрацьстаянне. А гэтага нельга дапусціць у Беларусі сёння, і ўлады проста абавязаны пачаць гэту размову і пачаць змяняцца. Ці рэпрэсіі супраць лідараў Каардынацыйнай рады згасяць пратэсты. Вось што кажуць жыхары Віцебску. Люди обозлились на власть, поэтому протесты будут продолжаться до победного конца. Кончится. Почему? Потому что уже все устали. И ОМОН, и народ, который выходит на протесты. Нема адных, з'явяцца іншыя, таму што зараз народ гэта одна такая вялікая моц супольная, і калі нема адных, адшукаюцца іншыя, і мне здаецца, што будем змагацца до перамоги. Люди очень сильно хотят настоящую независимость, нашу Беларусь, потому что это не просто слова. Мы очень давно уже не были свободны, как теперь. Теперь люди почувствовали вкус свободы, и они не остановятся.
У планах чальцоў координацыйнай рады сустрэчы з прадстаўнікамі шэрагу еўрапейскіх дзяржаваў, паведаміў Павел Латушка. Санкцыі ў развязу супраць афіцыйнага Менску набудуць моц не пазней за 21 верасня. Як паведамляюць медыі, чорны спіс Бруссель пашырыў з 14 до 31 асобы. Лукашэнкі сярод іх няма. Александр Попко, Белсат. На пачатку кожнай пары студэнты дэманстратыўна закрываюць канспекты, надзяваюць каўпачкі на асадкі ды маўчаць. Гэтак сёння стартавала агульнабеларуская акцыя салідарнасці студэнтаў супраць палітычных рэпрэсіяў і адлічэнняў. У іншых жа ВНУ маладзёны з плакатамі супраць гвалту спявалі. У міліцыю трапілі 4 студэнтаў Баранавіцкага дзяржуніверсітэту. Юлія Цальпук. Перемен, 3 чарапахі, грай у выкананні студэнтаў біялагічнага факультэту БДУ як частка флешмобу. Акция солидарности со всеми задержанными студентами, в том числе студентами БГУ, в том числе задержанными студентами Белпака. Считаю, что мы должны все выказывать свою политическую, свое мнение. И это очень важно, оказывать поддержку для всех, кто попал в тяжелую ситуацию. Мы все должны быть солидарны друг с другом. Выкладчыкі ўзялі за мэту быць разам са студэнтамі і нават наперадзе іх, каб абараніць у выпадку рэпрэсіяў ці санкцыяў. Асабліва гэтага не павінна быць ва установах вышэйшай адукацыі, таму што мы іх вучым лепшаму. Мы рыхтуем тут нацыянальную эліту, і я лічу, што не павінна месца быць ніякім праявам такой амаральнасці. А гэта голас юрыдычнага факультэту БДУ. Рэакцыя на жорсткія затрыманні 4 верасня ў Менскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце, студэнты якога заспявалі песню з мюзіклу «Адрынутыя». Ад байцоў у масках і амапаў навучэнцы МДЛУ пацярпелі найбольш, але дасталося і іншым. А да адміністрацыі Белдзяржуніверсітэту звярталіся студэнткі. Мы просим вашей помощи, мы просим вашей поддержки. Пожалуйста, верните наших мальчиков, потому что задержания были не просто брутальными, они были бесчеловечными. Мы, хрупкие девушки, становились в цепки, чтобы наших мальчиков не забрали. Частку затрыманых за ўдзел у масавых мерапрыемствах адпускалі. У тым ліку на патрабаванне дэканатаў, але некаторых судзілі. Сёння дваім прысудзілі арышт на 8 сотняў. Сярод тых, за каго адміністрацыя не заступілася, Кацярына Любецкая, ужо былая студэнтка Віцебскай ветэрынарнай акадэміі, якая аказалася не ў той час і не ў тым месцы. Начали с порога, грубо говоря, кричать на отчисление. Дзяўчыну і ейную маці вывела з рэктарату Ахова, але засталося аўдыаразмовы. Мне не волнует. Если вы на территории академии получили административное наказание, меня не волнует, что вы там делали и чего вы покупали. То есть я могла просто стоять? Просто могли стоять. Вы получили административное наказание. Я даже не знала, что там какой-то митинг. Отчислять. Кацярыну скрыўдзілі паводзіны рэктара і выкладчыкаў. Они просто стояли вот так вот что-то. Да, даже фотографировали. Ну, это шок на самом деле. Я не хочу тут учиться. Салідарнасць існуе, а таму адлічаным з палітычных прычынаў студэнтаў дапамогуць. Сярод шэрагу вучэльняў і Варшаўскі універсітэт. Сёння там прынялі рэзалюцыю ў справе падзеяў у Беларусі. Маштабы парушэнняў і зверства органаў, якія павінныя былі абараніць гэты закон, бязмежныя для Еўропы апошніх 30 гадоў. Апроч нябеснай сотні ў Кіеве. Адлічаным студэнтам дапаможам і спадзяемся, што атрыманыя ў нас веды прыдадуцца ім у дэмакратычнай Беларусі. Апроч песеннага флешмобу, частка студэнтаў падтрымала сёння агульнабеларускую акцыю, сутнасць якой патрабаваць ад рэктараў публічнага асуджэння рэпрэсіяў і адстаўкі адказнага за дзеянні сілавікоў міністра Караева. Юлія Цальпук, Белсат. Другое папярэджанне ад Міністэрства інфармацыі атрымаў партал Тутбай за, цытата, распаўсюд недакладнай інфармацыі, што можа нанесці шкоду дзяржаўным і грамадскім інтарэсам. Тым часам у Беларусі не спыняюцца суды, у тым ліку над журналістамі. Працягне тэму Хрысціна Чарняўская.
Учарашнія мірныя акцыі пратэсту суправаджаліся масавымі затрыманнямі. Паводле звестак Міністэрства ўнутраных спраў па краіне былі зняволеныя 633 чалавекі. Працягваюцца працэсы над затрыманымі ў папярэднія дні, а таксама падчас датэрміновага галасавання. Цяпер суда чакаюць 363 асобы. У Магілёве на 810 рублёў аштрафавалі Уладзіміра Шанцава. Старшыню мясцовай суполкі аб'яднанай грамадзянскай партыі судзілі адразу паводле 4 пратаколаў за ўдзел у акцыях супраць фальсификации выборов и милицейского гвалту. Я совершенно не виновен. Я к этому отношусь. Почему? Потому что есть статья 35 Конституции, в которой написано, что гражданам гарантируется свобода митингов, демонстраций и так далее. Но у нас в стране, к сожалению, вместо слова «свобода» используется препятствия только, и препятствия непреодолимые. По 1350 рублёў штрафу забавязаў выплаціць кастрычніцкі суд Магілёва журналістаў-фрилансераў Аліну Скрабунову і Александра Сідарэўскага. Артыкул 22.9. На тэлеканале Белсат показалі іхнія відэа з мітынгу падтрымання Святланы Ціхановскай, які адбыўся 18 ліпеня. Магілёўская міліцыя проста вядзе нейкі бессэнсоўны пераслед мяне як журналіста-фрилансера і намагаецца такім чынам покарать за дзейнасць журналістскую, за то, что мы показываем и рассказываем то, что адбываецца насамрэч, а таксама націснуць, магчыма, дзеля таго, каб мы перасталі гэтым займацца. У Гомлі на 675 рублёў штрафавалі Светлану Нарскіну за ўдзел у акцыях у канцы жніўня. Пры гэтым з пятніцы яна заставалася ў гарадскім изолятары часовага ўтрымання да суда. Конечно, я не задоволена таким решением судов, потому что это мое конституционное право гулять там, где я хочу, собираться с сябрами. Я так само ведаю, что я маю право на критику улады. У Менску паўдня разглядалі справу эколага Ірыны Сухі, якую напярэдадні забралі з дому нібы на размову ў савецкі РУС. Аднак склалі пратакол за ўдзел 3 верасня ў жаночым маршы. Справу фабрыкавалі на аснове фотаздымкаў з ейнай старонкі ў сацыяльных сетках. Як высветлілася, на судзе ўвечары 3 верасня Ірыны нават не было ў Менску, і браць удзел ні ў якой акцыі яна не магла. Пасля таго, як затрымалі, пачалі прыдумваць, чаму затрымалі. Сапраўдная прычына затрымання, як мне падаецца, гэта актыўнасць Ірыны Сухі у галіне супрацьстаяння запуску беларускай атамнай станцыі, увогуле актыўнасць на міжнародным узроўні. Яна з'яўляецца актыўнай удзельніцай беларускай нацыянальнай платформы. Справу Ірыны Сухі адправілі на дапрацаванне, аднак эколага пакінулі ў ізалятары на Акрэсціна на 72 гадзіны. Судзілі сёння і журналістку Насту Захарэвіч. Калегі не маглі знайсці яе 3 сотняў. Сённяшні вырак за ўдзел у суботнім жаночым маршы 7 дзён арышту. Пра палітолага Андрэя Ягорава, якога затрымалі напярэдадні, стала вядома, што яго трымаюць у турме ў Жодзіна. Суда над ім не было. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Амаль на $1,5 мільярды настолькі паменілі залатавалютныя рэзервы Беларусі цягам жніўня. Нацбанк патлумачыў прычыну зніжэння продажам замежнай валюты на біржавых гандляваннях. Молчаливое, законопослушное большинство проголосовало рублем в пользу иностранных твердых валют. То есть тем самым выразив недоверие финансово-экономической политике властей. Пасля выбараў попыт на замежную валюту ў краіне значна вырас. Дэвальвацыйныя чаканні сталі прычынай таго, што фізічныя асобы ды прадпрыемствы выкупілі ў банкаў $1,2 мільярда. Гэта рэкордная за апошнія амаль 6 гадоў сума. За няпоўны месяц рост курсаў долара і еўра склаў 8%. А з пачатку года з улікам крызісу, выкліканага каронавірусам, долар вырас на чвэрць, а еўра на траціну кошту. Планавалася, што на пачатку наступнага года залатавалютныя рэзервы маюць скласці не менш за $7,3 мільёнаў. Але да канца 2020-го Беларусь мае выплаціць яшчэ каля $2 мільярдаў замежных пазыкаў. Раней з ручнымі камерамі, а цяпер таксама ў бронекамізэльках і з гумовымі дубінкамі. Гэта так званыя ціхары. Сілавікі ў цывільным ужо не проста затрымліваюць удзельнікаў акцыяў, але робяць гэта са зброяй і спецсродкамі ў руках. Чаму ёсць падстава лічыць, што апісаныя асобы гэта не цітушкі, а працаўнікі Міністэрства ўнутраных справаў, павядзе Яраслаў Сцешак.
Толькі ў сталіцы сотні тысяч беларусаў выйшлі пратэставаць супраць дыктатуры Лукашэнкі ды міліцэйскай жорсткасці. Шматтысячныя мітынгі прайшлі ў рэгіёнах ад Віцебску да Пінску. І зноўку мірныя пратэсты жорстка разганялі людзі ў міліцэйскай экіпіроўцы, у масках без якіх-кольвек жэтонаў. А таксама ціхары, людзі ў цывільным, на гэты раз з гумавымі дубінкамі ды ў бронекамізэльках. У Менску яны жорстка збівалі людзей, якія спрабавалі збегчы. Увесь свет абляцелі кадры, як мужчына ў цывільным і кепцы Міністэрства ўнутраных справаў б'е вітрыну кавярні «Апетит» гумовой дубинкой. Люди начали забегать, вот, мы закрыли дверь. И потом человек, наверное, 15-20 в масках, они подошли сюда и начали разбивать стекло. И там забрали несколько людей. Міністэрства Юрія Караева прызнала, што іх падначаленыя штурмавалі кавярню, каб затрымаць людзей. А мужчыну з дубінкай людзі хутка апазналі. Гэта Мікалай Карпянкоў, начальнік ГУБАЗІК, галоўнага ўпраўлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Вось ён ужо на афіцыйных фото і відэа. Все проблемы, они показываются по телевизору, в интернете. О них, то есть про эти проблемы говорят. Мікалай Карпянкоў ужо удзельнічаў у разгонах праціўнікаў Лукашэнкі. Напрыклад, у 2006 годзе страляў з пісталета па машыне прадстаўнікоў кандыдата на прэзідэнцтва Александра Казуліна, проста каля аддзелу міліцыі. А ў гэтую нядзелю падначаленыя Карпянкова ў масках і бронекамізэльках працаўнікі ГУБАЗіку перакрывалі ў Менску вуліцы вайсковымі ўседарожнікамі. Адзін з сілавікоў быў з цывільным драбавіком, але ўсе не ў форме. Мы маем справу з публічным грамадскім мерапрыемствам. Таму грамадзяне, якія ў іх удзельнічаюць, павінны дакладна разумець, хто перад імі знаходзіцца, якія законныя патрабаванні і каго яны павінны выконваць гэтыя законныя патрабаванні. А сёння ля кавярні «Апетит» утварылася вялікая чарга грамадзянаў. Мы с Каменной Горки с подружкой приехали специально, чтобы поддержать как-то ребят, чтобы им было приятно. Я хочу просто падтрымаць гэтых людзей, якія дапамаглі, якія зачынілі дзверы, калі бандыты ў масках без нейкіх адрознічавых іх адзнак просто гвалтавалі людей. Единственное, что нам сейчас остается, поддерживать друг друга. И все. Несмотря ни на что. Потому что мы остались без государства. К сожалению. Мы и есть государство. Менчукі і госці сталіцы не раз прапаноўвалі працаўнікам кавярні аплаціць новыя вітрыны. Але тыя кажуць, лепш прыходзьце да нас піць каву. Ярослаў Сцешык, Белсат. Рэкорд смяротнасці за апошнія 5 гадоў. Несуцяшальная для нашай краіны статыстыка вынікае са справаздачы ААН, што з'явілася напярэдадні. Беларусь, як і іншыя краіны свету, накіравала ў арганізацыю звесткі за першае паўгоддзе гэтага года. Прычыны высокай лятальнасці спрабавала высветліць Дыяна Радкевіч. Згодна са звесткамі ААН, смяротнасць у Беларусі з пачатку пандэміі каронавіруса толькі павялічвалася. Найбольшы ж прырост смерцяў прыпаў на пік эпідэміі. Чаму людзі паміралі ў статыстыцы ААН не пазначаецца, але нашы эксперты лічаць, што вялікую ролю адыграў менавіта COVID-19. Прырост вельмі выразны і тут безумоўна складана знайсці нейкае іншае тлумачэнне, як толькі коронавірусная інфекцыя. Як один з асноўных фактараў. Ну, конечно, тут нельга выключаць, што маглі быць нейкія яшчэ іншыя, нейкія загадкавыя, пакуль што не зідэнтыфікаваныя прычыны. Узровень смяротнасці сёлета рэкордны за апошнія 5 гадоў. Калі параўнаць другі квартал 2020 года, на які прыйшоўся пік пандэміі з адпаведным перыядам 2019, то пабачым, што сёлета колькасць смерцяў большая прыкладна на 5,5 тысячаў. Апошнія 4 гады розніца складала не больш за 1000 чалавек. Превышение за весь год эти 5000 это примерно на 18,5%. Но это серьезно, такие потери. А если говорить только об июне этого года, то это целых 40% в сравнении с июнем прошлого года. Беларусы змаглі даведацца пра сёлетнюю смяротнасць са звестак ААН. Мы намагаліся высветліць у Белстаце, чаму ААН статыстыку ўжо мае, а Белстат яе дагэтуль не публікуе. Нам паабяцалі удакладніць, але больш слухаўкі не падымалі. Это, в общем-то, не новая история, так поступают по отношению ко многим данным, но в очередной раз я чувствую по этому поводу негодование. А ці беларусы згодныя з думкай, што асноўная прычына рэзкага росту смяротнасці – коронавірус? Плохой образ жизни, наверное. Резко стал народ вести спиртное, сигареты.
Вот, стресс, пандемия. У нас самая лучшая страна, и никакой смертности у нас 0. От нелюбви к себе, наверное. Я не знаю, почему умирают, но, наверное, ковид тоже повлиял на это очень сильно. Паводле ж афіцыйных лічбаў Міністэрства аховы здароўя на сёння вядома пра 716 смерцяў ад каронавіруса. Діяна Радкевіч, Белсад. Нямецкія медыкі вывелі са штучнай комы вядомага расійскага апазіцыйнага палітыка Алексея Навальнага. Яго адключылі ад апарату штучнай вентыляцыі лёгкіх. Паводле дактароў з берлінскай клінікі Шарытэ, іхны пацыент пачаў рэагаваць на маўленне. У стане комы ён заставаўся з 20 жніўня. Город образования. Алексею Навальнаму стала кепска на борце самалёта рэйсу Томск-Москва. Ён страціў прытомнасць, але так экстрана сеў у Омску. Пасля неаднаразовых патрабаванняў сваякоў і паплечнікаў палітыка перавялі на лячэнне ў Нямецчыну. Нямецкія лекары заявілі, што Навальнага атруцілі рэчывам групы «Навічок». Расія гэта зняпраўджвае. Гэтак выглядала інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале Белсад і на сайце belsad.eu. Да сустрэчаў.